Вось ізноў мядзведзік з плюшу калыханку вам пяе. Я мядзведзік аблавушак, вушкі мяккія мае. Аблавушак хоча зноў, будь здароў, прывітаць малых сяброў. Аблавушак хоча зноў, будь здароў, прывітаць сваіх сяброў. Няма рады на тых, хто ўпарціцца. Іх ні за што не пераканаеш, так як гэта было сёння. Гэй-гэй, зайчык! Гэй-гэй, хітрун! Няма нікога, тады прайдуся сам. Як гэта нікога, закатала сарока. А я? З табой на шпацыр? Я ж не ўмею лётаць. Ты не мусіш, але ты можаш мне дапамагчы. Я шукаю будаўнічыя матэрыялы для майго гнязда. Ідзе ж ты ў лесе знойдзеш цэглу і вапну? Дурненькі, мне хопіць травінкі, сасновай галінкі, моху, ды хоць чаго-небудзь. Сарока, я знайшоў мох, цяпер не хапае толькі чаго-небудзь. Сарока! Гэта будзе тваё гняздо? Выглядае як вароніна. Фу, табе не падабаецца? Ты меў дапамагаць, а не крытыкаваць мяне. Тым больш варона, моя блізкая сваячка, абразілася сарока. Ну, добра, добра. Вось дык пашчасціла. Гэта ж гатовае вароніна гняздо. Занясу яго сароцы, і ёй не трэба будзе будаваць сваё. «Здароў, аблавушку», — сказала гняздо незадаволена. «Ратуйце! Гэта не гняздо!» «Чаму ты ўцякаеш? Табе ўжо надакучыла?» «Не, не надакучыла, проста там пачвара». «Пачвара? Якая? Дзе?» «Яна сядзела ў кустах, такое во!» «Штосьці здарылася, аблавушку?» Здзіўлена спытаў зайчык. «Здаецца, мішка бачыў пачвару», — засмяялася сарока. «І трошкі баіцца». «Ха-ха, пачвара! Зараз я сам праверу, я жудасна адважны». «Штосьці здарылася, зайчык? Лепш хадзем дадому». Я бачыў там, у лесе, пачвару. Вот такую во! Сядзіць у кустах і пужае. Так, я таксама бачыў, яна сапраўды там сядзела. Ты што? У лесе пачвара? Здзівіўся хітрун. І да таго ж яшчэ і пужае? Не веру. Дык паглядзі сам. Добра, хадзем. Ціха, сядзіце ціха, уцякайце ў дупло. «Трывога! Трывога, трывога, трывога!» — крычала сарока, як апантаная. «Там пачвара!» «А я не баюся!» «Ай-ой, ратуйце!» Заплакала пачвара. «Кайтык, гэта ты ці пачвара?» «Якая пачвара? Гэта я, лялька Кайтык!» «Калі ты, лялька Кайтык, чаму ты равеш, як пачвара?» «Я не раву, а плачу, таму што ўсе ад мяне ўцякаюць». «А навошта тады ты носіш на галаве вароніна гняздо?»
Якое гняздо, здзівіўся Кайтык. А што ў цябе на галаве? Як што валасы? У мяне такая фрызура. Можа, і дзівачная, але я проста баюся цырульніка, рашуча сказаў Кайтык. А чаму? Бо калі цырульнік стрыжа, жахліва баліць, зноўку пачаў раўсці Кайтык. Ха-ха-ха, баліць! Вы чулі, баліць! Ведаеш што, Кайтык, выбірай. Альбо ты ідзеш з намі да цырульніка, альбо вяртайся ў лес пушаць. Лепш ужо да цырульніка. Хадзем. Цырульнік. Ласкава запрашаю, сказаў спадар дварняк. Нажніцамі, спытаўся Кайтык дрыготкім голасам. Нажніцамі, пацвердзіў аблавушак. Ура, нарэшце ты выглядаеш як сапраўдная лялька. А з тваёй былой фрызуры ў мяне будзе цудоўны матрац у гняздзечку? Не толькі Кайтык баіцца цырульніка. Некаторыя, я ведаю, баяцца нажніцаў, мыла і нават зубной шчоткі. Яны самі робяць з сябе пачвараў. А навошта? Дабранач. Час казаць дабранач, бо ўжо свеціць ветах. Дзеткі, сняць мядзведзяў, а мядзведзі дзе так.